Усім прывітанне, гэта Еўрарадыё і музычная рубрика «Такога вы не чулі». Пры мікрафоне Маша Калеснікова і мае сённяшнія госці гэта ваш любімы гурт РСП. Прывітанне, хлопцы, Дзяніс і Паша. Прывітанне, наши любімыя радыёслухачы. 4 кастрычніка адбудзецца канцэртная прэзентацыя новага альбома гурта РСП, які мае такую вельмі прыгожую назву, мне падаецца, «Карняплоды любві». То бок хлопцы вырашылі зноў пісаць пра каханне. Вы ж ужо, здаецца, гэтым некалі займаліся, правда? Мы гэтым заўсёды займаліся і не перастаем гэтым займацца, і я так ёсць такое прачуванне, што і будзем гэтым займацца. Канешне, тут можна паспрачацца наконт таго, ці нам, алкаголікам, вас, наркаманаў, не паняць пра каханне, але, відаць, пра каханне. Гэта ж пра каханне, натуральна. Чалавек з'ехаў, усё, знік у іншай прасторы, культурнай і прыроднай, а лірычны герой застаўся тут і вельмі сумуе па сваёй каханай. Карацей, песня сёння будзе называцца «Женшчына хочуць». Женшчына хоча. Давайте мы яе паслухаем, а потым пра яе пагаворым. Наперад. Женщина хочет, женщина хочет, женщина хочет, хочет танцевать. Ни днем, ни ночью, ни днем, ни ночью, ни днем, ни ночью не заправлена кровать, не заправлена кровать. Тачка на бензине, чёртово колесо, ночь посередине, ты готова на все. Дискотеки, хаты, ты уже не одна. Сегодня ночь зарплаты, сегодня ты сатана. Ночь зарплаты, ночь зарплаты, ночь зарплаты, ночь зарплаты. Сегодня не убийца, там на Зыбицкой. Сегодня зарплата у учителей. Лидия Львовна, Петровне, Петрудавику, ты с визунком яшчэ налей, ты с визунком яшчэ налей, ты с визунком яшчэ налей. Вот бы айтишник позвал на мальчишник и всем педсоветом туда. Жизнь обеспечена, цель намеченный секс в кабинете труда. Тачка на бензине, чёртово колесо, ночь посередине, ты готова на все. Дискотеки, хаты, ты уже не одна. Сегодня ночь зарплаты, сегодня ты сатана. Тачка на бензине, чёртово колесо, ночь посередине, ты готова на все. Дискотеки, хаты, ты уже
Ночь зарплаты. Ночь зарплаты. Ночь зарплаты. Нагадаю, што гэта рубрыка «Такога вы не чулі» і сённяшнія госці гэта гурт РСП. Яны толькі што нам прадставілі новую песню «Женщина хочуць» з новага альбому, які называецца, боже мой, Корняплоды «Корняплоды любви». любви». Так, па-першае, чаго ўсё ж хочуць женщина? Хоча танцевать. Это неприкрытым текстом. Это першы радок этой песни. Окей, а дыяменты? Ну, гэта все як уже... А тачки? Это все потым. Это ночью. А Это уже увага? ночью отбывается. А Это увага? так само Это ночью, есть это такой у припеве. метафизический танец, Да. Танец любви. который в себя включает Да. бриллианты. А как же голые танцевать, что ли? Как вы думаете? Нет, в бриллиантах. Яна танчыць і ёй брыльянты. Не, это нейкае зусім кепскае стаўленне Я да натанчить жанчыны. у бриллиантах уже. Уже у бриллиантах. Уже и у райдера, как танцевать надо бриллианты. Музыка погромче, колготки потоньше. Да. Ну и бриллианты, натурально. Ну и Так. шапка теплая. Ладно, Да. гэта увогуле складана тут з вами разабрацца ўсё ж і з женщинамі і з Ну, брыльянтамі. потому что бюджетникам Мы бы хотели поднимать понять. зарплату. Да, Это про учителей песни, про наставников наших. Тым больш, сегодня уже верасень пачаўся, уже детки пайшлі ў школу, а абяцалі падняць бюджетнікам зарплату. На гэтую тэму і песня. Ці подняли. Ці паднялі ці не, Мы- не ведаю. Так, Ноль пачакайце, зарплаты. пачакайце. Давайте яшчэ пра карняплоды. Давайте. Якія яшчэ карняплоды вы апяваеце ў сваім будучым альбоме, які будзе, нагадаю, прэзентаваны 4 кастрычніка ў Мінску. Чакаем, канешне. Ну, Яшчэ якія? карняплоды. Паша, гавары ў мікрафон. Да. калі ласка. Не чуваць? Чуваць. Бліжэй пацяну. Ну, давай. Ну, Якія тэмы ты хочаш якія, спытаць у канешне, альбоме? карняплоды вы апяваеце? Якія тэмы закранаеце яшчэ ў гэтым новым альбоме пра карняплоды? Ну, паміма кахання, яшчэ ёсць тэма Тэма любви. тэма любві, да. Тэма, вядома, нашай эстрады беларускай. Мы вырашылі ўсё-такі высказаць набалелае і прызнацца ў каханні да нашых эстраднікаў. Да каго менавіта? Ну, вот это сакрэт пакуль што. Да жанчыны, спадзяюся. Ну, І да там, жанчын, там і да і да мужчын. мужчын таксама. А у нас на дворе век толерантности. Поэтому Ну, это правда, это хорошо. мы все обильны, любвеобильны. Вось, і што яшчэ якія тэмы? Ну, в этой песне, насамрэч, там такая таксама праблема. Сацыяльныя тэмы Як ёсць. беларуская эстрада просто разлучае сем'і, фактычна. Вось. Ну, пачуеце. Добра. Мгм. Сацыяльныя, ёсць тэма пра Социалочка, так, ёсць. ФСЗН, О, Фонд сацыяльнай защиты населення. вы сутыкнуліся з гэтай праблемай і Сутыкнуліся. вырашылі пра гэта напісаць? Мы каб не сутыкаліся, не пісалі. Мы Непасрэдна, пішам да. толькі пра тое, з чым мы сутыкаемся. Што нас датычыцца канкрэтна непасрэдна. Што мы знаем, не Окей, панаслышке. Да. як карняплоды любві звязаныя з ФСЗН? Сейчас привяжем как-нибудь. Ну, это ўвогуле назва. Мы просто яшчэ падумалі, калі думалі, як назваць альбом, куча варыянтаў было, канешне. Падумалі, што група «Разбітае сэрца пацана» і няма ніводнага альбома з назвай што-небудзь пра любоў. Да. То бок прывязалі так сабе. Ну, як так себе? Это можно, как бы, это можно обгрунтовать, чему корняплоды любви. Ну, это долго. Это Ну, ладно, тема тады не особной будем. передачи. Ну, это это правда, целая философия, серьезно. Добра, так. Наколькі я ведаю, вы вырашылі выдаць альбом і звярнуліся да сваіх прыхільнікаў з просьбай дапамажыце Так. нам яго запісаць. І я так разумею, што краўдфандынгавая кампанія прайшла паспяхова. Так, Яна яшчэ ідзе, и але яна ўжо притягивается, але я паспяховая думаю, стала. 100% уже собрали. То, И что нават нам больше. необходимо было для зведения и майстрингу. І хочам, вот, карыстаючыся выпадкам, падзякаваць усіх, хто спрычыніўся да гэтай справы. Дзякую вам, вы крутыя. Дарэчы, колькі вам дапамаглі, колькі грошай сабралі на альбом? Ну, уже 115%, здаецца, да, Настя? А да колькі? Это много. Гэта 4 много. тысячи, Это много. кажуць, падказваюць. Рублев. Окей. Это много. Это можно, в принципе, неплохую машину купить. Ну так сабе. Ну, неплохая, бузе ездить. Ну, Подлатать хіба ж. трохи по двору. Окей, і зараз яшчэ астатнія грошы, я так разумею, што вы будзеце на кліп выдаткоўваць, так? Вось думаем, что рабіць з тымі, як бы, излишками производства. Ну, машину можна неплохую купіць. Нет, за излишки уже даже неплохую. Не, мы будем здымаць кліп. 100% будем хопіць, не хопіць, там уже свае будем дакладваць, але мы іх пусцім на справу. Натурально, все дзеля РСП.
Ясно, слухайте, колькі гадоў прайшло між альбомамі, я ўжо нешта запамятала. Это 3, 4? по-моему, 3. 3? 3. А быццам 4. Не, 3. Ну, вы 3 гады. так 3 вось гады. з такімі паузамі выдаеце альбомы, гэта каб не часціць і даваць, скажем, вашым прыхільнікам расмакаваць альбомы? Не, каб даваць нашим прыхільнікам грошай скапіць. А, Так, это все Мінулы альбом мы разлік, таксама так, праз абсолютно, крамфандах збіралі грошы. Это все камерцыя, ёсць куча падручнікаў по гэтай тэме. А я, калі шчыра, падкаваныя. думала, што вы выключна даеце такую паузу, робіце, каб вось людзі расслухалі кожны радок вашай песні, запомнілі, спявалі. Вось мы, дарэчы, магу нават прызнацца, што вось недавно быў карпаратыў Еўрарадыё, і мы аралі на ўсю тэрыторыю вёскі адной песні вашай. А якія? Ну, пра алкаголікаў, наркаманаў і так далей. Ну, яшчэ нейкую, я ўжо забылася. Калі п'яныя культавы. А, так, дарэчы, так, натуральна. Вось. Ну, это цудоўна, Ну. потому што, вось бачыце, далі б мы 2 гады паўзы паміж альбомамі. Не выучылі Не выучылі, словы. не паспелі людзі, так. Бо лірыка Дакладна. даволі складаная. калі чэсна. Там шмат пластовасці. Ну, гэта натуральна, слухайце. Ну і самім нам трэба падвучыць таксама, мы ж выдаем альбом. Ну, Не а вы просто потом так. подглядаете, Потом до речі? Не по Концертные- паперцы, не, все вучым наизусть. Наизусть. Наизусть, на памяти. Потом друг другу, ну, как бы читаем друг перед другом. Ну, и как Экзамен отчитываемся. сдаёшь, Да, да. как бы так. Ясно. Допуск до сцены называется. Ну, в огуле, зменится музыка РСП? У нас зусім мало часу застаецца, мы ўжо і так доўга транзім. Ну, яна кожны альбом мяняецца ў нейкі бок. Па-першае, зменіцца гучанне альбома, таму што працуе над ім Олег Даманчук. Вось гэта, ну, у любым выпадку это ўжо іншае будзе гучанне, чым Ну, так. на папярэдніх альбомах. Заўсёды Ну, і- цікава мяняць. Нас, у прынцыпе, мінулага альбома гучання вельмі спадабалася. І што Женя Сухаві зрабіў. Але заўсёды хочацца, Хочацца нешта іншае, Да. паспрабаваць тое, што мы яшчэ не здзіўляць спрабавалі. саміх Так, сябе. Так, поэтому Адзіны шлях. Ну, Ось мы вырашылі карацей, тое, што такім чынам. атрымалася, вам падабаецца. у стадыі запісу так. Мы яшчэ пакуль не слухалі канчатковы вынік. Я слухаю. Мне Да? падабаецца. Ну вось. Ну, класна. Все, я нагадаю сябры, што гэта была музычная рубрика «Такога вы не чулі», і сёння у яе межах была прэзентаваная песня «Женщины хочуць». Хочет. Женщина хочет. Женщина хочуць. Одна женщина. Одна женщина. А так. за астатніх Остальные мы не хочет. не ручаемся. Окей, гурта РСП. Каманда неўзабаве выдасць новы альбом. Зноў забыла. Корняплоды Плоды любви. Все, дзякуй, хлопцы, што до нас зашлі. Дзякуй, Маша. табе. Дякую, Маша Яр.